я в этих танцах живу, я в песне живу. Это мое. Я уже горю желанием, быстренько спекла своих хлебушек и сейчас пойду на дискотеку. Людмила Гусева ў прачуванні танцаў, але спачатку хатнія справы. На стале духмяны хлеб, пірагі і ватрушкі. Жанчына практычна ўсё жыццё займаецца выпечкай. Кулінарны талент – яе візітная картка. І заўсёды прыемна частаваць сваімі стравамі не толькі родных, але і падруг. Сейчас девчата за мной придут, будут меня торопить, поэтому мне надо собираться быстренько. Лічаныя хвіліны на зборы і яны на пагатове. Сёння ўсе дарогі вядуць у сельскі клуб. Месца прыцягнення. Девочки, а что это мы идем молчим? Давайте хоть споем что-нибудь. Куда мы идем? Давайте. На дискотеку идем. Вот и поем. Ну, давайте. Заводи Лену. Едем в соседнее село на дискотеку. Да пачатку дыскатэкі застаецца няшмат часу. Супрацоўніцы клуба займаюцца падрыхтоўкай, упрыгожваюць залу. Абавязковы атрыбут – афіша. Яе размяшаюць на вуліцы, на дошцы аб'яў. Галоўнае ж, вядома, песенны рэпертуар. Да яго ставяцца з усёй адказнасцю. Абмеркаванне заўсёды калектыўнае. Важна, каб песня стварала святочны настрой. Инна просила, для Инны записала конкретно для нее. И все выполнила все чтобы заявки. было весело для всех. Все заявки. Хорошо, чтобы люди, которые придут к нам, чтобы они танцевали с интересом, с азартом. Дыскатэкі ў сельскім клубе праходзяць кожны тыдзень па суботах. Нават маразы не перашкода для танцаў. Старт у 8 вечара, як заяўлена ў афішы, і танцпол хутка запаўняецца. Музыка, танцы объединяет нас. Ну, коллектив тоже объединяет. Весело. Уже на пенсии хожу, не пропускаю. Дискотеки у нас проходят все очень дружно, весело, задорно. И я хочу сказать, что у нас в деревне дискотека – это место, где мы отдыхаем душой. Мы друг с другом, вы как видите, общаемся. Это всегда положительные эмоции. У гэтым месцы адчуваецца сапраўдная романтыка сельскага жыцця. Тут збіраюцца шчырыя добрыя людзі, якія адпачываюць пасля складаных працоўных будняў. Дыскатэка аб'ядноўвае вяскоўцаў самых розных узростаў. Мы сюда каждый раз вечером ходим, в субботу особенно. Нам все очень нравится, прям сильно. Люди все веселые, позитивные, дружные. Это мой родной клуб. Я сюда всегда ходила на все кружки, на все дискотеки, на все праздники. Здесь все очень весело. К дедушке езжу, вот по субботам ходим вот на дискотеки, очень нам весело. Сельская дыскатэка для мясцовых жыхароў – гэта заўсёды радасная і доўгачаканая падзея, якая дорыць зарад бадзёрасці на доўгі час. А яшчэ тут заўсёды рады гасцям. Вяскоўцы ўпэўненыя, не схадзіць на танцы ў клуб, значыць не пабываць у вёсцы наогул.